кожнім місці і у кожний час Єсус чекає нас. Гріх спині і голос той почуй, Божа й ласка й душу урятуй. На кожнім місці і у кожний час Єсус чекає нас. Йон оборонить нас от беды, поблагословить наши труды, слезы осушить с твоих очей. Иди, иди, худчей. Гріх спині і голос той почуй, Божа й ласка й душу урятуй. На кожнім місці і у кожний час Єсус чекає нас. Гріх спині і голос той почуй, Божа й ласка й душу урятуй. На кожнім місці і у кожний час Єсус чекає нас. У Евхаристії сишов до нас, іди насустрач, Йон збавця наш, вибавить з вічної темри ночей. Іди, іди, худчей. Гріх спині і голос той почуй, Божа й ласка й душу урятуй. На кожнім місці і у кожний час Єсус чекає нас. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Мы, дорогие, переживаем Святую Мшу, авторок шостого звичайного тижня. Святая Мша, якою сьогодні удзельнічаем, будзе ахвяравана ў інтэнцыі святой памяці памерлай Яніны Глускай у другую гадавіну пасля смерці і ўсіх памерлых сям'і, таксама за памерлага Евгения Свербутовича 30-й дзень пасля яго смерці. Будзем давяраць гэтых памерлых Божай міласэрнасці, прасіць, каб добры Бог змілаваўся над імі і дараваў ім ласку вечнага жыцця ў небе. На пачатку перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі, недасканаласці нашага жыцця, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашего.
Няхай змілуецца над намі Бог усімагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Змілуйся над намі. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Молімся. Боже, Ти хочеш пребывать у серцях праведних і щирих. Учини, каб ми, дякуючи Твоїй ласці, стали годним місцем Твоєго пребывання. Праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоєго Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог през усе веки вечные. Амен. Читання послання святого апостола Якуба. Щасливий чоловік, який витримлює випробування, бо коли буде випробований, отримає вінець життя, який Бог обіцяв тим, хто любить його. Подчас випробування нехай ніхто не каже, що Бог випробовує його, тому що Бога нельга випробувати злом, і сам Він не випробовує нікого. Але кожний випробовується власною пожадливістю, яка є притягує і зводить. А потім пожадливість зачне і народить грех, а коли грех посталеє, він приносить смерть. Тому не дозволяйте себе звести, мої умиловані брати. Усіляке дарування добре і усілякий досконалий дар походить звиш від Отця світла, у якого нема змінливості або тіню зміни. Постановивши, народив нас Отець словом правди, каб ми були певним початком ягоних створеннів. Це Слово Боже. Щасливий той, кого ти наставляєш. Щасливий той, кого ти наставляєш. Щасливий чоловік, якого ти, Пане, наставляєш і навчаєш Твоїм законам, каб дать йому полегку. Аллилуйя. Ведь ім не цікавая справа маральнасці, граху, увогуле якихсьці вялікіх справаў, пра якіх Бог ім тлумачыць. Іх цікавіць у той момант толькі адно. Хлеба не ўзялі з сабой. Якая закваска? Які грэх? Што там пераменіць жыццё? Хлеба няма. Мои дарагія, і гэта сітуацыя вельмі частая ў жыцці хрысціяніна. Калі Бог да чалавека выходзіць з якімсьці пытаннем, калі Бог чалавека пробуе запрасіць да таго, каб паглядзець на гэтае жыццё вачыма Божымі, не з перспектывы толькі свайго п'едэсталу і сваіх патрэбаў, а чалавеку адказвае: «Пане Боже, ты там хлеба няма. Мне тут чагосьці іншага бракуе. Ты, Пане Боже, тут са сваімі высокімі матэрыямі, ідэямі і ўвогуле з чымсь ты да мяне. Мне тут простыя жыццёвыя справы». І мы часам вось гэта, хто мае вушы, няхай слухае. Альбо Езус кажа: чулі, мелі вушы і не разумелі. Ці гэтыя словы не актуальныя сёння? Зноў ж такі пытанне маіх адносін з Богам. Ужо не так даўно з'яўлялася, праўда, у пропаведзі. Гэта тое, што мы заўсёды просім.
просім, гэта канцэнтрацыя на сваіх уласных патрэбах і маім жыцці. Тым часам Бог гаворыць пра тое, што адносіны альбо вера – гэта адносіны з Богам. Ці ўвогуле нам цікава, а што той Бог хоча? Чаму ён увогуле з намі размаўляе? Навошта? Так-то ўвогуле ён самадастатковы, і яму не патрэбен чалавек. Тым не менш, ён з гэтым чалавекам нечым хоча падзяліцца. Ці ж толькі хлебам? Напэўна, не. Але каб гэта зразумець, трэба гэтую канцэнтрацыю ўвагі, з той сітуацыі, у якой я цэнтр жыцця, і ад мяне ўсё залежыць, перакласці на больш пакорную, у якой ўсё ж такі цэнтрам майго жыцця будзе з'яўляцца Бог, як пан, валадар, створца і збаўца майго жыцця. Быць можа, тады мы зразумеем, пра што Бог да нас гаворыць. Амен. Сабраныя ў імя Езуса Хрыста, які заўсёды клапоціцца пра сваіх дзяцей, узнясём малітвы да добрага Бога. Молімся за касцёл, каб ён сцярогся фарысейскай закваскі і жывіўся хлебам эўхарыстычным. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за міжнародныя арганізацыі, каб яны ў праўдзе і любові служылі людзям па ўсёй зямлі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто дапамагае ўбогім, каб яны ўсведамлялі, што служаць самому Хрысту. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых. У гэтай святой імшы ў асаблівы спосаб молімся за памерлую Яніну Глузскую, у другую гадавіну смерці і ўсіх памерлых з яе сям'і, за памерлага Яўгенія Свірбутовічу 30-й дзень пасля яго смерці, каб добры Бог адарыў іх вечным жыццём у небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб мы пабожна прымалі хлеб, які сышоў з неба. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, выслухай нашыя малітвы і дапамажы нам ясна зразумець навуку Евангелія. Праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Навучи мяне, Божа, любіць усім сэрцам Цябе, Езу мілы, каб і душу Табе прысвяціць і не быць всё жыццё баязлівым. Ты мой Пан, Езу Христе, Ты дорога і правда і вечнае жыццё. Ты дорога і правда і вечнае жыццё. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Просім Цябе, міласэрны Боже, няхай гэтая ахвяра нас ачысціць і адновіць і забяспечыць вечную ўзнагароду тым, хто выконвае Тваю волю праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Пан з вамі. І з духом Твоїм Угору сэрца. узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты праз свайго ўмілаванага Сына слова Тваё стварыў чалавека і ў дабрыні сваёй адрадзіў яго да новага жыцця.
Таму служаць Табе ўсё стварэнне, праслаўляюць Цябе ўсе адкупленыя і аднадушна благаслаўляюць Цябе Твае святыя. Таксама і мы разам з усімі анёламі абвяшчаем Тваю хвалу з радасцю усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта, дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючым, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзею на воскрешэнне, пра Еўгенія, пра Яніну і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы дышоў з гэтага свету. І дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа, Ойче ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Атрымалі мы Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: «Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твое, прыйдзі валадарства Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога». Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця збаўцы нашага
Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христа, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы, згодна з Твоей волей, дарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амин. Спакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. С Духом Твоим. Перадайце ближнему знак спакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру яго. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. О, душа Христова, святи мяне, тело Христова захавай мяне, кроў Христова напои мяне, о, вода з боку Христова обмый мяне, мука Христова умацуй мяне, о, добрый Езу, почуй мяне, у своих ранах укрый мяне, не дозволь мне тебе покинуть. От ворога злого борони мяне, у годину смерти поклич мяне, и дозволь до тебе прийти, каб со святыми хвалить тебе на веки вечные. Амен. На веки вечные. Амен. Молімся. Узмоцненыя дарам эўхарыстычным просім Цябе, Божа, каб мы заўсёды прагнулі гэтага хлеба, які дае нам сапраўднае жыццё, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вами. И с Духом Твоим. Няхай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите у спокоя Христа. Дякуем Пану Богу. О, прославляйте Его все народы, спашаной песни Ему спевайте, бо Его ласка завсёды з нами, а Его милость на веки. О, аллилуйя.
спашаnej пісні яму спявайте, бо Його ласка завсюди з нами, а Його милость на віки. О, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя. Ангел Панський звістував Панні Марії і зачала от Духа Святого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты між женщинами, и благословленный плод улонья Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. Вось я, слуга Панская, нехай мне станется поводле Твоего слова. Вітай, Марія,